Дзяржаўную установу адукацыі Малачковская сярэдняя школа. Вучаніца 9 класа Бадарович Ксенія. Тэма рукадзелля беларускай літаратуры. Калі з'явіліся першыя рукадзельныя прадметы, сказаць цяжка, але прыклады з мастацкай навукова-папулярнай літаратуры пацвярджаюць любоў да стварэння рукатворных прадметаў. Літаратура заўсёды была цесна звязана з іншымі відамі мастацтва, у тым ліку і з рукадзеллем. У казках заўсёды славіліся працавітыя дзяўчыны. Немагчыма ўявіць класічны раман без гераіні, якая не сядзіць вечарамі за вышыўкай або шыццём. Паглядзіце карціны мастакоў розных часоў, якія адлюстроўваюць рукадзельны дух чалавецтва. Нават каралевы не грававалі рукадзелле, не кажучы пра простых людзей, для якіх ручное рамяство часцей всего было крыніцай пражытка. Часцей за ўсё рукадзельцы сустракаюцца ў казках як беларускіх, так і замежных аўтараў. Далей па часце згадкі рукадзелля ў літаратуры гістарычныя творы. А радкі з раману Владзіміра Караткевіча «Чакалася пад серпом тваім» прымушаюць задумацца аб тым, што жыццё гэта клубок, ніці якога абавязкова пераплятаюцца з лёсам іншых людзей, утвараючы палатно жыцця. У старажытных творах і фальклоры рукадзелле згадваецца як неад'емная частка жыцця жанчын. У эпоху Вялікага княства Літоўскага, а пазней з 19-20 стагоддзя, рукадзелле становіцца сімвалам хатняй утульнасці, маральнай чысціні і працавітасці. У творах Якуба Коласа, Янкі Купалы, Быкова, Владзіміра Караткевіча і іншых аўтараў рукадзелле часцей всего звязана з вобразам маці, бабулі, сялянкі, захавальніцы традыцый. Але пачынаючы з 20 стагоддзя занятак рукадзеллем у літаратуры сустракаецца даволі рэдка. Звязана гэта з тым, што само рукадзелле ў гэтай час сышло ў цень. На жаль, стала немагода нешта рабіць сваімі рукамі. Таму і ў кнігах гераіні перасталі захапляцца хэндмэйдам. Але мне вельмі важна памятаць былое. Вопыт дапамагае чалавеку духоўна развівацца. Каб памятаць свае карані, мы павінны працягваць гэту дзейнасць. Шматлікія пісьменнікі, якія праславіліся стварэннем знакамітых жаночых вобразаў, нерэдка пры апісанні сваіх гераін згадваюць пра тое, што яны займаюцца рукадзеллем. Між тым, гэтая маленькая на першы погляд мастацкая дэталь нясе ў сябе магутны падтэкст. Апавядае аб сакральнасці жанчыны, якая ўмее шырока выкарыстоўваць свае ўменні, цярпліва даводзіць справу да канца. З самых старажытных часоў людзі выкарыстоўваюць у сваёй гаспадарчай дзейнасці вырабы з пераплеценых паміж сабой валокнаў. Гэта розныя посцілкі, цыноўкі, ручнікі, вязныя і плеценыя прадметы адзення і побыту. У сваёй працы планавалі вывучыць гісторыю ўзнікнення ткацтва, яго асаблівасці ў розных народаў свету, а таксама асвоіць некаторыя простыя тэхнікі ручнога ткацтва, якія не патрабуюць сур'ёзнага тэхнічнага сталявання. Мэта даследавання – вывучэнне гісторыі ўзнікнення разнастайнасці і значэння ў жыцці людзей мастацтва рукадзелля, засваенне простых тэхнік ручнога ткацтва і вязання. Задачы – вывучыць гісторыю ўзнікнення ткацтва, вывучыць разнастайнасць тэхнік і спосабаў вырабу тканін, асвоіць найпрасцейшыя тэхнікі вырабу тканіны, прасчыць за адлюстраваннем тэмы рукадзелля ў літаратуры. Аб'ект нашага даследавання – разнастайнасць тэхнік ручнога ткацтва і вязання. Прадмет даследавання – простыя прыёмы ручнога ткацтва і вязання. Праблема – захапляючыся новымі тэхналогіямі і дасягненнямі, галоўным чынам замежныя, мы ўсё далей аддаляемся ад сваіх спрадвечных каранёў сваёй гісторыі і культуры. Гіпотэза нашага даследавання – выкарыстоўваючы простыя тэхнікі ручнога ткацтва і вязання, можна вырабіць арыгінальныя прадметы, якія можна выкарыстоўваць у паўсядзённым жыцці. Працуючы над праектам, мы вывучылі гісторыю ўзнікнення ткацтва, даведаліся шмат цікавага аб натуральных тканінах, вывучылі разнастайнасць тэхнік і спосабу вырабу тканін, навучыліся вырабляць простыя рэчы ў тэхніках ручнога ткацтва. Мы так захапіліся гэтым заняткам, што ўжо не маглі спыніцца. Кожны вечар ператвараўся ў маленькае свята творчасці. Мы дзяліліся знаходкамі, шукалі новыя схемы, спрабавалі незвычайныя тэхнікі і абмяркоўвалі, як зрабіць узор яшчэ цікавей. Само навучанне стала не проста неабходнасцю, а сапраўдным задавальненнем. Бо калі бачыш, як са звычайнай ніткі нараджаецца ажурная прыгажосць, хочацца пазнаць усё больш і больш. І ў нас узнікла незвычайная ідэя звязаць кнігу.
Мы зразумелі, што рукадзелле не мае меж, а творчасць аб'яднае новыя і натхняе на новыя адкрыцці. Такім чынам, гіпотэза аб магчымасці вырабляць і прымяняць вырабы, выкарыстоўваючы тэхналогію ручнога ткацтва вязання, цалкам пацвердзілася.